Ой, Рагатуха, чего ты целый день кормишься, топчешься, и топчешься, крутишься и крутишься, как тая пчела. Зараз люди подумают, что ты чужая пчела. Да я своя, самая сапраўдная, что не на ёсць своя. Ну, хотя по тебе и не скажешь. Каб ты ведаў, пчала — гэта самы працавіты сімвал свята. Яна і мёд сабірае, і настрой падымае сваім гудзеннем. Ого, так ты, выходит, не только гудешь, але и настрой поднимаешь людям. Так. І не толькі я. Вунь колькі вакол тых, хто працуе, не горш за пчолак, а весяляцца, дык яшчэ і лепш. Тады не будем долго гудеть. Запрашаем на сцену наших таленавітых, працоўных, вясёлых и медоносных удзельнікаў з Мурацкага сельскага дома культуры. Сустракайце. Вашей увазе найглыбейшая, лірычная, драматычная пастаноўка пра каханне, нянавісць, здраду і шчасце. Глядзім.
Як вам танцевальная замалёвка? Выдатно? Особисто гэта два трутніна. Яшчэ разок паклон, і ми вас проважаємо за куліси. Вялікі дзякуй. Чакаем вас на точцы.